Знайомство з Сарой. Вітаю, вітаю, я Сара, і зараз я проспіваю мою улюблену пісню. Я Сара, я співачка, актриса, танцовщиця, модель і співачка. Я сказала співачка двічі, тому що я 2 рази лепша остатніх сушек у гэтым городе. Живу у Мінску, засталася тут після універу. Якой кліше. Я веганка, тому що я думаю, що живу цудовне. Але я ем стейк раз у тиждень, але у астатні час я цалкам веганка. Кірую суполкой феміністок, у нас сабрані 2 рази на тиждень, але один, хто прийшов, гэта нейкі латинос. Але ж ми тільки починаємо. Я чув, што тут будзе шмат жанчын. У мяне не шмат сяброў. Таму што мінскія дзяўчыны нейкія, ну не ведаю, дзікія і раўнівыя. Але у мяне 800 падписчикаў у інстаграме, так што мне хапае. Кевін, чаму ты мне змяніў? Я не ведаю, дзедка, я зглупіў. Я мужик, дурны мужик. Менавіта, таму што жанчыны робяць усё лепш за мужчын, а мужыкі горшыя. Стоп. Сара, ты кажаш, я кахаю цябе. Так што, у мяне шмат спраў. Калісьці вы мяне пабачыце на сцэне перад тысячамі гледачоў. Ну ці на вялікім экране. Так што чакайце мяне, Сара ідзе. Хто гэта кінуў? Ідзіце ў сраку. Не патрапіў.